Усе дзіўныя чаканыя вобразы з яго нядаўніх сноў прысутнічалі ў гэтым ціхім і незямным краявідзе. І Картер падумаў пра самотнасць іншых сусветаў, калі яго вочы ўбачылі аксамітныя пустыя палі, што хвалямі зіхацелі паміж разбураных сцен і купаў казачных узлескаў. Яны адцянялі далёкія лініі фіялетавых узгоркаў за ім і амаль прывідную лясістую даліну, што спускалася ў цень да сырых лагчын, дзе журчала вада сярод распухлых і скажоных каранёў. Штосьці прымусіла яго адчуць, што рухавік не належыць да гэтага царства, якое ён шукаў. Таму ён пакінуў сваю машыну на ўскрайку лесу і, паклаўшы вялікі срэбны ключ у кішэню паліто, пайшоў па дарозе ў гору.